Машнёў Миколай Александрович. Нарадзіўся Миколай Александрович 12 снежня 1919 года у вёсцы Якубовичы, тады Лідскага павета Гродзенскай губерніі, а зараз Астрынскага сельскага савета Шчучынскага района. Нарадзіўся ён у сялянскай сям'і. Пасля таго, як у верасні 1939 года Заходняя Беларусь уз'ядналась з БССР, Миколай Александрович быў прызваны служыць у шэрагі Чырвонай арміі. Службу сваю пачаў у Казахстане, у Алмате. 22 чэрвеня 1941 года знаходзіўся ў звальненні, разам з таварышамі гулялі ў парку. Вярнуўшись у казарму, даведаліся аб пачатку вайны. Спачатку Миколай Александрович быў накіраваны ў склад 81-га снайперскага батальёна, але ў хуткім часе быў паранены і накіраваны на лячэнне ў шпіталь. Пасля гэтага маладому салдату прыйшлося перавучвацца. Миколай Александрович стаў вадзіцелем танка і быў накіраваны ў склад 27-й гвардзейскай танкавай брыгады. За гады вайны прыйшлося яму кіраваць і знакамітым Т-34, і цяжкім танкам ІС-2, і самаходнай артылерыйскай устаноўкай ІСУ-2. Прыйшлося нават гарэць у танку. Давялося Миколаю Александровичу удзельнічаць у сталінградскай і курскіх бітвах, вызваляць Украіну, Польшу, Румынію. Перамогу ён сустрэў у сталіцы Чэхаславакіі, Празе.